Дорогие браты и сестры, дорогие телеглядачи, вас вітае Віцебская дыяцэзія і тэлеканал Віцебск. Цяпер у прамым эфіры адбываецца трансляцыя урачыстага набажэнства з парафіі нараджэння Маці Божай у Браславе. Святкаванні ў гонар Маці Божай валадаркі азёраў у Браславе адбываюцца штогод і з'яўляюцца значнай падзеяй у жыцці Віцебскай дыяцэзіі. На яе прыбываюць вернікі з усёй дыяцэзіі, з-за яе межаў, а таксама госці з іншых краін. Сёлетняя урачыстасць юбілейная. Віцебская дыяцэзія святкуе 20годдзе заснавання і 10годдзе каранацыі абраза Маці Божай Браслаўскай. Святая імша будзе адпраўлена на алтары караблі. Сам абраз Маці Божай Браслаўскай на працягу стагоддзяў вельмі ўшаноўваецца вернікамі. Таму урачыстасці ў яе гонар заўсёды бываюць шматлюднымі. Касцёл нараджэння Маці Божай не зможа змясціць усіх ахвотных, таму штогод традыцыйна галоўная святая імша адпраўляецца на пляцы каля касцёла. Запрашаю ўсіх, хто глядзіць гэту трансляцыю, да глыбокага перажывання гэтай урачыстай святой імшы. Марыя увасабляе сабою шлях наследавання Хрыста. Нідзе ў свеце Хрыстус не пакінуў больш выразнага і больш глыбокага следу, чым у жыцці Марыі. Таму пабожныя людзі няспынна імкнуцца да Божай Маці, каб таксама ісці па слядах Хрыста. Святы Пётр піша: «Вы ж выбраны род, каралеўскае святарства, народ святы, люд узяты Богам ва ўласнасць, каб абвяшчаць цноты таго, хто паклікаў вас з цемры ў цудоўнае святло сваё». Гэта нам таксама паказвае Марыя, якая праз свайго сына была ўпрыгожана каралеўскай каронай. Той, о Пані, хто ўзяў цябе на неба, той, хто цябе ў небе ўкаранаваў. Так моліцца пабожны люд, адкрываючы ў гэтым закліку і сваё ўласнае пакліканне. Чалавек з'яўляецца вянцом, каронай Божага стварэння. Карона, якой была ўвянчана Марыя, прызначана і нам, бо мы з'яўляемся Божымі дзецьмі. Мы не толькі Божыя стварэнні, але сёстры і браты Хрыста, а праз гэта дзеці Божыя. Мы з'яўляемся дочкамі і сынамі жывога Бога. Той каралеўскі лад жыцця можна цалкам прасачыць у жыцці Марыі і складаецца з 5 этапаў. Фіят азначае самаахвяраванне, магніфікат – узвялічэнне, консервабат – захаванне, стабат – трыванне, асумпта эст – завяршэнне. Мэта Марыі – гэта наша мэта, яе шлях – наш шлях. Таму сёння мы звяртаемся да яе, усклікаючы: «Марыя, прымі нас як пілігрымаў, якія ідуць з табою да Хрыста». Працэсія, якая вырушыла з касцёла, накіроўваецца да алтара карабля. Мы бачым, што ў працэсе нясуць копію іконы абраза Маці Божай Браслаўскай, валадаркі азёраў. На пачатку ідзе літургічная служба, а затым святары і біскупы. Браслаўскае свята – адно з тых асаблівых падзей у жыцці касцёла, на якіх можна ўбачыць столькі духавенства – святары, біскупы, д'яканы, семінарысты. Гэта не дзіўна. Яшчэ ў 1999 годзе біскуп Уладзіслаў Блін афіцыйна аб'явіў браслаўскі касцёл марыйным санктуарыем. Гэта значыць святым месцам, пілігрымуючы куды людзі могуць атрымаць шматлікія ласкі, перажыць духоўнае навяртанне, асабістую моцную сустрэчу з Богам, які збаўляе, асвячае і ратуе. Вялікую ўвагу на Браслаў
звяртае і цяперашні біскуп Віцебскай дыяцэзіі, біскуп Олег Буткевіч. Напэўна, не толькі таму, што ён сам паходзіць з гэтага маляўнічага краю, але і таму, што духоўныя цэнтры, іх развіццё надзвычай важныя для вернікаў і духавенства, і нават, можна сказаць, надзвычай важныя для ўсяго грамадства. У святых месцах адчуваецца надзвычайная прысутнасць Божай ласкі. Мноства людзей прыступаюць да сакраменту пакаяння і пастанаўляюць змяніць сваё жыццё на лепшае. Акрамя таго, каталіцкі касцёл заўсёды надаваў вялікую важнасць традыцыі. Таму і сучаснаму пакаленню варта памятаць і захоўваць тую спадчыну, якую пакінулі нам продкі. Марыя стала Багародзіцай, калі ў ёй пачаў жыць Христос. Калі мы хочам, каб у нас жыў Бог, то нам трэба многаму вучыцца ад Марыі. Як Марта перад уваскрышэннем яе брата Лазара пайшла да сваёй сястры Марыі, каб сказаць: «Настаўнік тут і кліча цябе». Так і Божы анёл прыходзіць да Марыі з Назарэта і кажа: «Настаўнік прыйшоў і кліча цябе». На пачатку гэтай падзеі стаіць Бог, які кліча. Мы б ніколі самі не шукалі Бога, калі б спачатку Ён не знайшоў нас. У гэты момант Марыя рэагуе па-чалавечы, і Бог менавіта гэтага ад яе чакае. Яна як бы раствараецца ў закліку Бога, яна проста цалкам Яму аддаецца, аддае сваё жыццё, саму сябе, падпарадкоўваецца ягонай волі. Мы называем гэты момант самаахвяраваннем. «Няхай мне станецца паводле Твайго слова». Або таксама кажам: «Няхай станецца Твая воля, будзь воля Твая». Гэта найвышэйшая ступень прызнання Бога-створцы. Без гэтага фіят Марыя не стала б маці Бога. Без прызнання Бога не было б таксама чалавека, як адлюстравання вобразу Бога. Без любові да Бога не было б і чалавечай любові. Без Бога не было б неба над нашай зямлёй. Калі чалавек жадае вызваліцца ад Бога, кажучы: «Я гаспадар, я пан, я Бог», у гэты самы момант ён ставіць на сабе крыж. Бог учыніў з Марыі маці Бога, а кожнага з нас зрабіў Божым дзіцем, сябрам Хрыста і святыняй Духа Святога. Марыя стала Багародзіцай, калі цалкам аддала сябе Богу, калі Хрыстус пачаў жыць у яе улоне. Яна прысутнічае падчас смерці і ўваскрасення Сына, калі Ён з супольнасці вернікаў стварае касцёл. Таксама і мы, як Марыя, запрошаныя быць там, дзе бачная Божая ласка, дзе яна прысутнічае ў касцёле, бо кожны з нас пакліканы сведчыць пра Бога. Мы бачым, як святары па чарзе падходзяць і цалуюць алтар, на якім будзе складацца найсвяцейшая ахвяра. Святарства неразлучна звязана з Эўхарыстыяй і самім Христом. Таму менавіта з такім прыгожым жэстам у каталіцкай літургіі святары набліжаюцца да месца сустрэчы са сваім Господам. У гэтым пацалунку змяшчаецца пашана, любоў і адданасць Езусу Хрысту, якому ўсе святары прысягаюць быць вернымі без рэшты. Найбліжэйшае месца да алтара займаюць прысутныя біскупы, а таксама святары, госці Віцебскай дыяцэзіі і тыя святары, якія тут працуюць пастаянна.
Найсвятейшую ахвяру у Браславе падчас урачыстасці будзе цэлебраваць арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевіч, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. У гэты момант адбываецца акаджэнне алтара. Дым кадзіла, прыемны пах сімвалізуе нашыя малітвы, якія ўзносяцца да неба. Гэты спеў, малітвы прыватныя ў сэрцы вернікаў, сабраных у Браславе, яны адлюстроўваюць наше жаданне быць блізка Марыі, Маці Божай, быць блізка Бога. Каб па прыкладу Найсвяцейшай Панны мы стараліся таксама сваё жыццё зрабіць святым, паслухмяным Богу, і такім чынам увайсці ў нябеснае валадарства, каб разам з ёй валадарыць, бо яна каралева нашых сем'яў, каралева нашых сэрцаў, каралева ўсіх нас, вернікаў. Дорогие браты и сестры во Христе, верники Браславшчыны, дорогие пілігрымы, гости сённяшняй урачыстасці, чарговы раз збірае нас у гэтым цудоўным месцы урачыстасць у гонар нашай нябеснай маці, нашай валадаркі, валадаркі азёраў, валадаркі нашых сэрцаў, валадаркі святых сем'яў. Прымаем удзел у эўхарыстычнай ахвяры, у якой прагнем выразіць удзячнасць нашаму нябеснаму Айцу за дар каранацыі абраза Найсвятейшай Панны Марыі Браслаўскай, дзесяцігоддзе якой сёлета адзначаем. Прагнем падзякаваць Богу за тыя шматлікія ласкі, якія тут, у гэтым святым месцы людзі выпрошвалі і выпрашваюць у сваёй нябеснай заступніцы. Дзякуем сёння Богу за 20 год існавання нашай віцебскай дыяцэзіі. І сёння асаблівым чынам хачу дзякаваць за кожнага з вас, якія так шматліка тут збіраецеся ў гэтым месцы вернікаў, святароў, асобаў, якім неабыякава справа свайго збаўлення, справа дабрабыту нашай зямлі і Божага благаслаўлення для яе. На пачатку гэтай святочнай эўхарыстыі дазвольце асаблівым чынам прывітаць усіх высокіх гасцей і на самым пачатку звярнуцца да вас прывітальным словам, якое кіруе да нас апостальская нунцыятура ў Рэспубліцы Беларусь у асобе апостальскага нунцыя Габара Пінтара, скіраваная да нас з нагоды дзесяцігоддзя каранацыі абраза Маці Божай валадаркі азёраў і 20-годдзя заснавання віцебскай дыяцэзіі. Паслухаем словы гэтага прывітання. Ваша эксцэленцыя, ад імя святого Айца Францішка я хацеў бы перадаць вам, шаноўнаму духавенству, кансакраваным асобам і ўсім дарагім вернікам віцебскай дыяцэзіі, сардэчнае прывітанне, найлепшыя пажаданні, апостальскае благаслаўленне з нагоды дзесяцігоддзя каранацыі абраза Маці Божай валадаркі азёраў і 20-годдзя заснавання віцебскай дыяцэзіі у дыяцэзіяльным санктуарыі ў Браславе. Няхай святкаванне гэтых Богам жаданых падзей прынясе радасць і мір усім вам, вашым сем'ям і супольнасцям. Марыя, маці і валадарка шчаслівага сужанства. Тэма сёлеташніх урачыстасцяў у Браславе. Сапраўды, паміж Божай маці і сужанствам ёсць глыбокая сувязь. Марыя і сужанства у Божай задуме гэта скарбніцы любові. Марыя, маці цудоўнай любові на працягу жыцця, пазнала ў сваім сэрцы зямную любоў у розных яе аспектах. Была дачкой, нявестай, жонкай, маці, застаючыся заўсёды дзевай, была удавой.
яна ў поўні пазнала таксама і звышнатуральную любоў, нарадзілася поўная ласкі. У момант звеставання была ахінутая нябеснай любоўю, Святым Духам. У дзень Пятидесятницы была ахопленая полымем любові і там аб'явілася як маці Касцёла і кожнага з нас. Сужанства, месца нараджэння Божых дзяцей, асвечанае, ахінутае Святым Духам, Духам любові праз сакрамент шлюбу, становіцца вобразам і сэрцам Касцёла, становіцца хатнім Касцёлам. У спрадвечнай задуме Бога кожнае сужанства – гэта скарбніца ўсіх праяваў любові і школа любові для новых пакаленняў. Сужанская любоў – гэта знак, вобраз любові Хрыста да свайго Касцёла аж да поўнага аддання сябе. Гэта мацярынства і айцоўства, удзел у плоднай любові Бога-створцы. Гэта супакой і гармонія, плён пераадольвання напружанасцей і цяжкасцей дзякуючы любові і ласцы. Гэта адкрытасць і служэнне ўсім бліжнім, асабліва тым сужанствам, якія патрабуюць дапамогі. Глыбокая духоўная сувязь паміж Марыяй і сужанствам – гэта заклік і запрашэнне ўсім сужанствам прысвяціць ёй сваё жыццё і з дапамогай, па прыкладу Марыі, прыняць бясконца вялікія, захапляльныя і светлыя Божы план Божай любові. Яго святасць, папа Францішак, з радасцю жадаючы бязмежнага багацця Божых ласкаў усім пастарам, кансекраваным асобам, вернікам Віцебскай дыяцэзіі і асабліва сужанствам, удзяляе апостальскае благаслаўленне як знак яго айцоўскай любові і клопату, і як пацвярджэнне нябесных дароў для ўсіх прысутных на гэтым падвойным дыяцэзіяльным юбілеі ў Брасаўскім санктуарыі Маці Божай Валадаркі Азёраў. Мінск, 1 жніўня 2019 года. Падпісана Габар Пінтар, арцыбіскуп апостальскі нунцый у Рэспубліцы Беларусь. І на пачатку гэтай Еўхарыстыі вельмі шчыра вітаю нашых высокіх гасцей. На пачатку вітаю яго эксцэленцыю арцыбіскупа Тадэвуша Кандрусевіча, мітрапаліта Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. Ваша эксцэленцыя, вельмі шчыра дзякую вам за вашу прысутнасць, за тое, што, нягледзячы на свае абавязкі, пажадалі знайсці час і раздзяліць з намі гэтую радасць святкавання. У сваю чаргу прагнем вельмі шчыра павіншаваць і вас з вашым юбілеем, які ў гэтым годзе адзначаеце, юбілеем 30-годдзя вашай біскупскай паслугі. Шчыра вас з гэтым юбілеем віншуем і вітаем. Вітаю вельмі сардэчна генеральнага вікарыя Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі біскупа Юрія Касабуцкага. Шчыра дзякуючы за прысутнасць, вітаю апостальскага візітатара для грэка-каталікоў Беларусі архімандрыта Сергія Гаека. Генеральнага вікарыя Віцебскай дыяцэзіі ксяндза пралата Францішка Кіселя. Генерала ордэна Сальватарыянаў, айца Мільтона Зонту і правінцыяла польскай правінцыі айца Юзефа Фігеля. Усіх святароў Віцебскай дыяцэзіі, іншых дыяцэзій нашай краіны, канонікаў, братоў і сясцёр манаскіх супольнасцяў.
праз хвілінку будзе прысутна, але ўжо зараз. Вітаем пасла Рэспублікі Польшча у Рэспубліцы Беларусь, спадара Артура Міхальскага. Вітам сэрдэчна. Вітаем прадстаўнікоў таксама свецкай улады, старшыню Віцебскага абласнога савета дэпутатаў Цярэнцева Уладзіміра Уладзіміравіча. Старшыню раённага выканаўчага камітэта Баданіна Александра Іосіфавіча і яго супругу. Старшыню раённага савета дэпутатаў Пучынскую Ніну Антонаўну. Усіх вас, дарагія пілігрымы, усіх тых, хто рознымі шляхамі, пешу, на раварах, на аўтобусах прыехаў, каб ушанаваць гэтыя вялікія падзеі, знакі Божай любові і Божай ласкі тут на нашай зямлі. Шчыра ўсіх вітаю і жадаю вам шматлікіх Божых ласкаў на гэтым месцы, Божага благаслаўлення і апекі нашай нябеснай заступніцы. Вас, ваша эксцэленцыя, шановны ксёндз арцыбіскуп Тадэуш Кандрусевіч, прашу узначаліць гэтую эўхарыстыю і прамовіць да нас Божае Слова. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Супокой вам. Ваши эксцелленции, поважанный архимандрит Сергей, поважанные святари, консекрованные особы, представники державной улады, дипломатичных миссий, дорогие браты и сестры, дорогие пилигримы, на початку этой урочистой святой мши, коли край азеров отзначає 20-годдя утворення Віцебської дієцезії, 10-годдя коронації чудовного образа Божої Маті Володарки Азеров, сердечно всіх вітаю. Дякую ксензу біскупу Олегу Буткевичу, господару этих урочистостей, ординарию Віцебської диецезии, самой молодой диецезии, але вельми динамичной, за запрошение. Я не перший раз у Браславі бываў яшчэ і ў савецкія часы, і таксама, калі тут будаваліся ўсе гэтыя структуры, бываў у мінулым годзе. І кожны год бачу, што людзей ўсё больш і больш. Гэта вельми, вельми важна. Тым больш, што у гэтым годзе мы адзначаем гэтыя два вялікія юбілеі. Карыстаючыся з гэтай нагоды, хацеў бы падзякаваць усім вам за малітвы маёй інтэнцыі падчас і пасля гэтай складанай аперацыі на хребетнік, на пазваночнік. Дзякуй Богу, дзякуй лекарам і дзякуй таксама вашым малітвам. Сёння магу быць разам з вами і разам з вами маліцца. Напэўна, яшчэ ёсць многа. Напэўна, ёсць яшчэ многа абмежаванняў фізічных, так сказаць. Ну, сёння спатыкаўся з многімі людзьмі, калі так перад набажэнствам хадзіў, людзі пытаюцца, як там здароўе, і так далей. І калі на ровары прыедзеш, бо ведаюць, што на ровары ездзіў у Буцлаў найчасцей, вось. Ну, на ровары ўжо цяжка будзе, але штосьці трэба рабіць, не ведаючы, трэба будзе, можа, мотаровар якісьці, ці нейкі там, не знаю, самакат уже электрычны. Ну, а апошнія часы цяпер вельмі важна, таксама для здароўя, напэўна, для здароўя кожнага чалавека вельмі важна скандынаўская хадзьба, так што, можа, трэба будзе арганізаваць калісьці пілігрымку з гэтымі прыхільнікамі скандынаўскай хадзьбы, каб таксама прыйсці, бо няхай кожная мова і кожны чалавек і кожны спорт таксама хваліць Бога. Мы сабраліся тут, каб адзначаць, як ужо было ўспомнена не адзін раз, гэтыя два вялікія юбілеі, юбілей 20-годдзя заснавання Віцебскай дієцезії і юбілей 10-годдзя коронації цудоўнага абраза Божай Маці Валадаркі Азёраў. Ну, дзякую за ваше віншаванні, владыка, і ўсіх вас з 30-годдзям
біскупського служення, моего служения, так думаю, ну, видите, 10, 20 и 30. Все так, праз 10 годов, так я вписываюся сюда. Ну, это не моя вина, что я стал біскупом 30 годов тому. Вот. Ну, старался служить, нехай Бог и верники оценивают это служение, але прошу так само и далее молиться, как мог виконувати свої обов'язки пастира Мінсько-Могилівської архідієцезії, але біскуп не тільки для одної дієцезії, але так само для усього костьола. І більшу частку свого служення біскупського я провів у Росії, у Москві, а тепер знову на Радзімі, як ми всі разом могли прославляти Пана. Ми збираємося так само у годзе сім'ї, і ведаем, з якими кризисами спотыкаецца таксама і беларуская сям'я. Таму падчас гэтай святой імшы, давяраючы Богу, Божай Маці, нас саміх, нашай інтэнцыі, давяряем таксама нашыя сем'і. Сем'і Браслаўшчыны, сем'і Віцебшчыны і сем'і ўсёй Беларусі. Каб сям'я была хатнім касцёлам, каб сям'я сапраўды была падмуркам грамадства і падмуркам касцёла. Я всіх закликаю вас до этой молитвы. Я закликаю всіх вас до молитвы об семьях, бо от будучыні сем'і залежить будучыня кожнага з нас, нашага краю і нашай бацькаўшчыны. З гэтымі думкамі, дарагія браты і сёстры, распачнем гэтую святую імшу і перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемогутнаму. Каб годна распачаць малітоўнае набажэнства, біскуп запрасіў прысутных задумацца над сваім жыццём і шчыра перапрасіць Бога за свае слабасці і правіны. Касцёл навучае, што такі акт пакаяння знішчае дробныя грахі і прыводзіць да паяднання з Богам. Калі ж хтосьці мае на сэрцы цяжар смяротнага граху, таго касцёл запрашае карыстацца сакраментам споведзі, каб нашыя малітвы і просьбы былі выслуханыя і прынятыя. Не адпусціўшы нам грахі, прывядзе нас да жыцця вечнага. Прагучаў спеў «Пане, змілуйся над намі», які азначае гарачае жаданне верніка перапрасіць Бога за ўсе слабасці і правіны, каб годна ўдзельнічаць у ахвяры найсвяцейшай Эўхарыстыі. Цяпер гучыць гімн «Глорія», які азначае хвалу, якую вернікі выспеваюць Богу. Гэты гімн гучыць падчас кожнай нядзельнай святой імшы, падчас урачыстасцяў, святаў. Вядома, мы ў сваёй чалавечай слабасці нічым не можам Бога паменшыць ці ўзвялічыць. Ён па сваёй прыродзе самадастатковы, ён існаванне само ў сабе. Праслаўленне ж Бога спевам і малітвай патрэбна менавіта нам, самому чалавеку. І не толькі таму, што па сваёй сутнасці чалавек рэлігійная істота, але і таму, што вернік гэта той, хто любіць. Калі ты прыходзіш на сустрэчу з Хрыстом з-за любові да Яго, то гэтую любоў ты ўжо не можаш трымаць у сабе. Ты дзелішся ёю з іншымі. І сваёй малітвай ты кажаш: «Божа, я люблю Цябе». При
Молимся. Усемогутный Боже, Ты дал нам Марию, Мать Твоего Сына, як Мать и Королеву, праз ее заступництво учини, каб мы досягнули славы Твоих сынов и дочок у володарстве небесным. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яке с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Прогучала молитва коллекты, пасля которой пачнецца літургія слова. Будзем уважліва слухаць чытанне, якія нам сёння прапануе касцёл, каб актыўна ўдзельнічаць Читание у книги святой пророка імшы. Исаии. Народ, які хадзіў у цемры, убачыў святло вялікае. Над жыхарамі краіны смяротнага ценю заззяла святло. Ты памножыў народ, павялічыў радасць. Ён весяліцца перад табою, як весяляцца ў час жніва, як цешацца пры падзеле здабычы. Бо ярмо, што гняло яго, і кій на плячах ягоных, і розгу прыгнатальніка ягонага. Ты зламаў, як у дзень Мадыяма. Бо ўсякі бот ваюючага жаўнера і адзенне, забруджанае крывёю, будзе кінута ў пажар на ежу агню. Бо дзіця нарадзілася нам, сын дадзены нам, і ўлада спачыла на плячах яго, і дадуць імя яму, цудоўны дарадчык, Бог моцны, спрадвечны айцец, князь спакою. Будзе вялікім панаванне яго, і міру не будзе канца над тронам Давіда і над яго валадарствам, якое ён умацуе і падтрымае ў правасуддзі і справядлівасці адгэтуль і навекі. Руплівасць Пана магуццяў учыніць гэта. Гэта Слова Божае. У першым чытанні мы з вуснаў пророка Ісаі пачулі, як чалавек мае надзею ў Богу. Нават калі вакол раптоўна з'яўляецца цемра, варта памятаць, што Бог ёсць святло. Праз найсвяцейшую Панну ў свет прыйшоў Божы Сын, каб цемра ўжо ніколі не валадарыла на зямлі. А цяпер чуем словы псальма. Няхай імя Пана праслаўляюць вечна. Гэтыя словы сугучныя з тымі словамі Марыі, якія яна прамовіла, наведаўшы сваю сваячку Альжбету. «Велічае душа моя Пана за ўсе яго дабрадзействы». Так сказала Марыя. Няхай жа будзе праслаўлены Бог і ў нашым жыцці. Ад усхода сонца да заходу, няхай будзе праслаўлена імя Пана. Узвышаны Пан над усімі народамі, Панад нябёсамі слава ягоная. Няхай імя Пана праслаўляюць вечна. Хто падобны да Пана, Бога нашага, які схіляецца, каб паглядзець на неба і зямлю, які падымае беднага з пылу і са смецця ўзносіць убогага. Няхай імя Пана праслаўляюць вечна. Чытанне паслання святого апостола Паўла да галатаў. Браты, калі надышла паўната часу, паслаў Бог Сына Свайго, народжанага ад жанчыны.
падпарадкаванага закону, каб адкупіць тых, хто падлягаў закону, каб мы атрымалі ўсынаўленне. А паколькі вы сыны, Бог паслаў у вашыя сэрцы духа сына свайго, які ўсклікае Абба, Ойча. Таму ты ўжо не слуга, а сын, а калі сын, то і спадкаемца Божий. Гэта Слова Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою. Благословленная ты меж женщинами. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Наступає момент читання Святого Євангелія. Д'якон атрымаў благословення ад арцыбіскупа на гэтую літургічную падзею і будзе чытаць нам урывак са Святога Пісання, каб мы маглі глыбей мацней засяродзіцца на тэме прыходу на свет Божага Сына, які прыняў цела чалавека ад сваёй найсвяцейшай маці Марыі. Пан с вами. Читание Святого Евангелия поводле Луки. У той час Бог паслаў анёла Габрыэля ў горад Галілейскі, які называўся Назарэт, да дзевы, заручанай з мужам па імені Юзаф, з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Анёл, увайшоўшы да яе, сказаў: «Вітай, поўная ласкі, Пан з табою». Яна ж збянтэжылася ад слоў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку у Пана. І вось зачнеш ва ўлоні сваім, і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі, і будзе названы сынам Найвышэйшага. І дасць яму Пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага. І валадарыць будзе над домам Якуба вечна, і валадарству яго не будзе канца». А Марыя сказала анёлу: «Як станецца гэта, калі я мужа не ведаю?» Анёл сказаў ёй у адказ: «Дух Святы сыйдзе на цябе, і моц Найвышэйшага ахіне цябе. Таму і народжанае святое будзе названа Сынам Божым. І вось Альжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй, і ёсць ужо на 6-м месяцы тая, якую называлі бясплоднай, бо для Бога няма нічога немагчымага». Тады Марыя сказала: «Вось я слуга Пана, няхай мне станецца паводле твайго слова». І адышоў ад яе анёл. Это слово Пана.
Наступає момент проповіді, казання. З Божим Словом до нас звернеться арцибіскуп Тадевуш Кандрусевич. Послухаємо уважливо Глибоко поважані проповідь брати і сестри, арцибіскупа. удільники сьогоднішнього урочистого набоженства. Черговий раз столиця Озерного краю, старожитний Браслав, виповняється вірниками, серед яких шмат пілігримів. Ззаду засталися многі кілометри вандровання до подножжя Божої Матері Володарки Озерів, яка з радістю вітає всіх нас. Сьогодні браславські урочистості виключні, і не відбуваються, як ми вже казали на початку цієї святої мши, у 20-ю годовину установлення Витебської дієцезії, 10-ю годовину коронації чудовного образа Божої Матері і у пасторський год католицького костюла на Білорусі сім'я, як криниця радості і надії молоді. От усього серця віншую Витебського біскупа, його ексцеленцію Олега Буткевича, святаров, консекровані особи і всіх вірників з цим ювілеєм 20-годдя заснування Витебської дієцезії. Прийнятое 20 годов тому святым Яном Павлом II рішення було провіденціальним. Заснування дієцезії, як бачної структури католицького костюла і призначення її першим ординарієм біскупа Владислава Бліна дало новий імпульс для дальнейшого одродження і динамічного розвиття католицького костюла у північно-сходній Білорусі. Сьогодні ми бачимо захопляючі виники. Витебський костюл за опошні 2 десятигоддзі заснував і розвив відповідні адміністративні і пастирські структури зі своїми святинями, доброчинними організаціями, медіями. Значно повеличилася кількість святарів і консекрованих особ. Поспіхово відбувається формація світських. Треба з задовольненням сказати, що Витебський костюл сьогодні стоїть твердо на своїх ногах. І він відомий своїми пастирськими і культурними, а так само доброчинними ініціативами. І він відомий активним уділом у житті костюла як на Білорусі, так і у світі. Не треба далеко ходити. Достатково сказати, що присутний тут, на цій святої мші, ксьонц Олександр Амельченя узначалює білоруську секцію Ватиканського радіо. А другий святар, який походить з Витебської дієцезії, прилат Олександр Рагіня, знаходиться на дипломатичній службі Ватикана. Я думаю, ні в одній іншій дієцезії у Білорусі не може похвалитися гэтым. Дякую вам за гэта. Видатним знаком і пльоном розвиття Витебського костюла з'являється коронація чудовного образа Божої Матері Володарки Озерів папськими коронами у 2009 году. Коронація якою з уділом шматликих біскупів, святарів, консекрованих особів і вірників з Білорусі і з заміжжя здійснив легат його святості папи Бенедикта XVI, святой пам'яті арцибіскуп Кьольна, кардинал Євхім Майснер. Гэта був тріумф одродження віри на Витебщині під опікою Божої Матері. Сьогодні праз Марію костюл у Білорусі дякує Богу за одродження віри після довгих десятигоддзів ганенняў і просить опеки у вирашенні шматліких проблем, з якими змагається ён і наша країна. У тим ліку одной з найбільш актуальних менавіта проблемой сім'ї. Ми, люди 21-го стагоддзя, часто питаємося один одного, яким ёсць сучасны свет. З одного боку, гэта свет вельмі динамічнага тэхнічнага развіцця, свет IT-тэхналогій, засваення космосу, развіцця навуки, медицины, культуры, спорту і гэтак далей. З іншага ж боку, гэта свет, які нясе шмат пагрозаў для чалавека і наваколля. Гэта свет незавершаючыхся збройных канфліктаў і тэрарыстычных актаў, у якіх гінуць невінныя людзі. Свет шматлікіх катастрофаў і катаклізмаў. Гэта таксама свет крызісу сям'і і Божага дару жыцця. А якім з'яўляецца наш малы свет? Свет майго я, майго, твайго, дарагі брат і сестра, кожнага з нас. Ці ён свабодны ад пагрозаў?
Цяжкая хвароба, праблемы ў працы і в учобе, брак зычлівасці, незразумення і нават варожасць з боку іншых, крах жыццёвых планаў і амбіцый, безнадзейнасць і многае іншае выпаўняюць наш асабісты свет і могуць стаць прычынай страты надзеі. У гэтым поглядзе на наша грамадскае і асабістае жыццё не можа знікнуць асноўная праўда. Падкрэсліваю, асноўная праўда, што самай вялікай пагрозай для чалавека ёсць грэх, які аддаляе ад Бога. А менавіта тады Бог – гэта адзіны, хто можа абараніць нас і свет ад зла. Аб гэтым, на жаль, сучасны чалавек вельмі часта забываецца, або не хоча зусім думаць. Ён спадзяецца на свае чалавечыя сілы, на развіццё навукі, жыве філасофіяй натоўпу. Гэта азначае, што ён жыве так, як жывуць іншыя, не задумваючыся пра маральныя наступствы свайго жыцця. Іншыя гавораць, што можна грашыць і грэшаць. Чаму я не магу так чыніць? Сучасным светам, асабліва светам моладзі, усё больш валодае бездухоўная культура. Якія фільмы сёння найбольш папулярныя? Якую музыку мы слухаем? Якія кнігі мы чытаем? Найчасцей такія, у которых валодае дух секулярызму і амаральнасці. У выніку ўсяго гэтага чалавек падвяргаецца шматлікім спакусам. Сучасны свет настаўлены на матэрыялізм і кансумізм, гэта азначае на спажывецтва. Скрайні індывідуалізм скланяе яго да планавання свайго жыцця без Бога. Такім чынам адбываецца антыдухоўная індактрынацыя нашага грамадства. Адрынаюцца хрысціянскія нацыянальныя традыцыі, замест якіх уводзяцца неўласцівыя нашай культуры. Мы можам супрацьставіцца гэтым спакусам толькі тады, калі даверым сябе Богу. Ён не застаўляе нас адных, не застаўляе саміх з нашымі слабымі сіламі, але ў асобе Марыі дае нам апекунку. Падобна таму, як Jesús Христос сказаў да святога Яна з дрэва крыжа: «Вось маці твая», таксама і сёння ён прамаўляе тыя ж самыя словы да нас. А мы, падобна святому Яну, павінны ўзяць Марыю да сябе. Гэта азначае даверыцца ёй і браць з яе прыклад. Сёння, збіраючыся ў Браслаўскай святыні, каб ушанаваць валадарку азёраў, хочам падзякаваць Марыі за ўсе ласкі і верым, што яна дапаможа нам вызваліцца ад нашых праблем цела і душы і ад усялякага страху і усялякай трывогі. Шчасліва складаецца, што сёлетняе нашае спатканне з Божай Маці, валадаркай азёраў, адбываецца ў год сям'і, які вельмі добра упісваецца ў дэвіз сёлетняга браслаўскага святкавання: «Марыя, маці і валадарка шчаслівага сужэнства». Сучасны свет – гэта свет розных залежнасцяў. Між іншым, гэта свет непашаны да Богам створанага інстытуту сям'і і дару жыцця. Гэта таксама свет непашаны да годнасці чалавека, створанага як мужчына і жанчына, а не як нейкае яно. Калі паводле гендернай ідэалогіі чалавек можа свабодна, пад уплывам канкрэтных культурных умоў змяніць свой пол. 2 лютага гэтага года Ватыканская кангрэгацыя дактрыны веры зацвердзіла дакумент: «Мужчынай і жанчынай стварыў іх». У ім прадстаўлена вучэнне каталіцкага касцёла на тэму гендера. У ім гаворыцца, што ідэалогія гендеру уводзіць такія адукацыйныя праекты і прававыя нормы, паводле якіх тоеснасць чалавека і яго эмацыянальнасць з'яўляюцца адарванымі ад біялагічнай розніцы паміж мужчынай і жанчынай. У выніку чаго тоеснасць чалавечай асобы залежыць ад індывідуальнага выбару, які з часам можа змяняцца. Антыдотам, гэта азначае лекарствам на гендерную ідэалогію, павінна заставацца хрысціянская, традыцыйная наша хрысціянская антрапалогія, гэта азначае хрысціянскае вучэнне пра чалавека. Такім ёсць вялікі сучасны свет. З аднаго боку свет надзеі і адначасова свет яе адсутнасці. Падобным ёсць і свет кожнага чалавека. Божая Маці хоча быць прысутнай у гэтым свеце і ў нашых сем'ях. Хто лепей, ніж яна, ведае цяжкасці
штодзённага жыцця, хатніх абавязкаў ці праблемы падрастаючых дзяцей. Гэта яна сцеражэ кожнае пачатае жыццё, кожнага народжанага чалавека, асобы здаровай і хворай, асобы таксама самотнай. Падчас нябачнага крызісу беларускай сям'і Марія заклікае нас да будавання сямейнага жыцця на духоўных каштоўнасцях, на даверу Богу кожнай сям'і з яе радасцямі, праблемамі і смуткамі. Яна, як найлепшая маці, зможа выпрасіць у Бога цуд аздараўлення беларускай сям'і, калі толькі мы ёй даверимся. Сучасная беларуская сям'я патрабуе падтрымкі Марыі, якая вядзе да Бога, бо з кожным днём з'яўляюцца новыя спробы яе знішчэння. Больш паловы сем'яў разведзеныя, шлюбы познія, сем'і маладзетныя. Колькасць абортаў дасягнула небывалых велічын. Беларусь займае 5-е месца ў свеце і 3-е ў Еўропе па колькасці суіцыду. У выніку ўсяго гэтага колькасць насельніцтва краіны за першыя 6 месяцаў гэтага года зменшылася на 19 000. Колькі тысяч мае Браслаў? Не ведаю, можа, менш. Нема такого горада, як Браслаў. Нема. Знік з мапы. За паўгода. Що гэта азначае? Вялікае пытанне ставіць перад намі. І азначае тое, што будучыня наша не вельмі прыгожая. Будучыня наша без вялікай перспектывы, без надзеі, калі ўсё так застанецца. Што нас чакае ў гэтай будучыні? Хто будзе жыць у нашай краіне і ў прыгожым браслаўскім краі? Хто будзе прадаўжаць шматстагоддзевыя хрысціянскія традыцыі? Мы забываемся аб тым, што сям'я, як падмурак грамадства і касцёла, з'яўляецца гарантыяй працягласці і будучыні пакаленняў. Чым будзе грамадства без сям'і? Ці будзе яно існаваць? Не. Бо грамадства становяць людзі, якія нараджаюцца і выхоўваюцца ў сям'і. Ці можна сабе прадставіць касцёл без сям'і? Не. Бо касцёл, як боска-чалавечы арганізм, складаецца таксама і з людзей. Дзякуючы сям'і працягваецца гісторыя народаў, а ў кантэксце веры таксама і гісторыя збаўлення. У той сам час, па прычыне таго, што адышла ў мінулае, традыцыйнае, моцная Богам беларуская сям'я, перспектывы нерадужныя. Не трэба быць вялікім прарокам, каб біць трывогу. Буслоўе кажа, што свята месца пустым не бывае. Святое месца не пустуе. Таму, калі сітуацыя кардынальна не зменіцца, то наша прыгожая краіна стане месцам пражывання людзей іншых культур і цывілізацый. Аб тым, як важнай з'яўляецца сям'я, сведчыць і той факт, што збаўца свету нарадзіўся ў сям'і. У сям'і чалавек атрымлівае самы каштоўны Божы дар, якім з'яўляецца дар жыцця. У сям'і праз выхаванне ў атмасферы ўзаемнай пашаны і сардэчнасці чалавек можа дасведчыць і вучыцца каштоўнасцяў, якія будуюць цывілізацыю міра і любові. У такой атмасферы у сямейных адносінах праяўляецца Божая любоў, дзякуючы якой чалавек дарастае да здольнасці адкрыцця на іншых, як вучыць святы папа Ян Павел II. Наступны прыклад можа пацвердзіць сапраўднасць гэтых слоў вялікага пантыфіка. Маладая сям'я плануе сваё жыццё, сваю будучыню, закончылі універсітэт, з часам атрымалі добрую працу, выхоўваюць першанца. Але здарылася бяда, моцна захварэла жонка. Муж спачатку радзіў з усімі цяжкасцямі, бо трэба было і працаваць, і глядзець за жонкай, і глядзець за дзіцём. Але потым прыйшоў крызіс. Ён хацеў усё кінуць, хацеў збегчы, каб нічога гэтага не бачыць і не чуць, бо ён не так сабе прадстаўляў сужанства. І вось аднойчы ноччу сядзіць такі смутны на кухні. Што рабіць? Пайду і кіну, уцяку з гэтай сітуацыі, гэта мяне выбавіць. Аднак потым успомніў сваё дзетства, успомніў, як хварэла яго мама, успомніў, як аднойчы ноччу устаў напіцца вады і ўбачыў слабы свет у пакоі бацькоў. Зайшоў туды
Бацька сядзеў каля ложка сваёй жонкі і маці гэтага чалавека. Як з мамай, спытаўся хлапец. Лепей? Здаецца, што лепей. То можа пойдзеш адпачываць? Не пайду, бо мама можа праснуцца і будзе патрабаваць маёй дапамогі. І ў гэты момант гэты чалавек зразумеў, што такое сям'я. Ён зразумеў, як яго бацька любіў, яго хворую маці, як даглядаў яе да канца. Пайшоў да хворай жонкі, яна спала. Пагладзіў яе па твары, праснулася, і ў яе вачах ён убачыў позірк любові і ўдзячнасць. Заплакаў, застаўся. Сям'я была выратаванай. Любоў заўсёды творчая. Паэты кажуць, што рака застаецца ракой, пакуль плыве, пакуль цячэ. Птушка птушкай, пакуль лётае, кветка кветкай, пакуль квітнее, а чалавек чалавекам, пакуль любіць. Сучасны свет патрабуе рэвалюцыі любові, якая павінна адбыцца ў сям'і і праз сям'ю. Нездарма падчас 9-го сусветнага кангрэсу сем'яў, які адбыўся ў мінулым годзе ў Ірландыі, папа Францішак сказаў, што Бог хоча, каб кожная сям'я была лямпай, якая прамянее радасцю сваёй любові ў свеце. Заданняў сям'і нельга абмежаваць выключна да сумеснага жыцця, нараджэння патомства яго выхавання, хаця яны з'яўляюцца галоўнымі. Трэба памятаць, што сям'я з'яўляецца калыскай і прыладай учалавечання чалавека, асабліва ў наш час, калі свет усё больш адчувае эфекты дэперсаналізацыі і масіфікацыі, што вядзе да страты яго як Божага тварення, тоеснасці і паслядоўна да духоўных анамалій. Калі сям'я будзе разбітай і зматэрыялізаванай, нездольнай да ахвярнага жыцця, узаемнай любові і прыняцця жыцця, то стане забойцам нацыі. А ў той сам час у сям'і пад сэрцам маці крыецца будучыня народу. Перад намі, дарагія браты і сёстры, гістарычнае заданне не дапусціць таго, каб наша нацыя загінула. А для гэтага неабходна ратаваць сям'ю. Толькі здаровая і моцная Богам сям'я праз жыццё паводле духа Евангелія і ахвярнае служэнне адзін аднаму будзе здольнай да будавання больш чалавечага свету. У яго будаванні нас суправаджае каралева сем'яў Марія, культ якой павінен з дня на дзень умацоўвацца. Ён павінен праяўляцца ў нашых добрых чынах, жыццём паводле Божых запавядзяў і вымогаў Евангелля. Мы павінны даваць сведчанне нашай прыналежнасці да сям'і Христа і яго маці, праслуханне Божага Слова, выконванне Божай волі і прыкладнае сямейнае жыццё. Віцебшчына, а асабліва Браслаўшчына, гэта край азёраў. Шмат людзей жыло і далей жыве з працы на азёрах, дзе вакол вада. Вядома, што вада з'яўляецца знакам прысутнасці жыцця. Нездарма вучоныя шукаюць вады на Марсе, каб даведацца, ці ёсць жыццё на гэтай чырвонай планеце. Але возера падчас буры становіцца небяспечным. Каб шчасліва даплысці ў порт, вярнуцца дамоў, патрэбны маяк, які паказвае судну бяспечны шлях. Непадалёку ад Браслава знаходзіцца гара Маяк, якая з'яўляецца добрым арыенцірам людзям і рыбакам, асабліва ў непагоду, каб не заблудзіліся. Сярод шматлікіх тытулаў Марыі ёсць тытул «Зоркі мора» Марія. Браслаўская валадарка азёраў, будзь нашым сем'ям зоркай, будзь тым маяком, які дапаможа ім шчасліва плысці па ўзбураных хвалях акіяну 21 стагоддзя і не страціць сваёй Богам дадзенай тоеснасці, каб яны сапраўды былі падмуркам нашага грамадства і касцёла, у тым ліку Віцебскага касцёла, які адзначае 20годдзе свайго заснавання на многае і святае лета. Амен.
вызнаем нашу веру. Закончылася казанне арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевіча. Цяпер гучыць малітва крэдо. На кожнай нядзельнай і ўрачыстай святой імшы мы молімся гэтымі словамі, вызнаем нашу веру. Гэта не проста словы малітвы, гэта таксама і словы маніфест, словы пропаведь, якім я прыпамінаю сабе і іншым, у чым заключаецца мая каталіцкая вера. Праз словы крэдо я таксама кажу Богу: я люблю цябе, я дзякую табе і я цябе праслаўляю. Святкуючи десятигоддя коронації образа Божої Матері Буцлавської папськими коронами, а так само 20-годдя заснування Витебської дієцезії, про заступництво нашої Володарки Озеров узнесем свої просьби до Бога, дякуючи за отримані ласки. Наступае момант малітвы вернікаў. Разам з сабранымі пілігрымамі, которые прыйшлі пяшком, прыехалі на роварах, прыехалі аўтобусамі, разам таксама з святарамі і біскупамі, мы будзем маліцца ў сваіх асабістых інтэнцыях, а таксама ў інтэнцыях паўсюднага касцёла, таму што агульная малітва мае асаблівую моц. Дякуем, Боже, за святого Айца Франтишка. Молим Тебе про заступництво нашей Маці Марии, Володарки Озеров, каб з ласки Святого Духа был узором навучання святой веры и мудро вел свою паству праз цяжкасці и пераслед сучаснага свету. Дякуем, Боже, за 20-годдзя Витебской дыяцезии, за нашего біскупа Олега, за былога ординария біскупа Владислава, а таксама за ўсё духовенство Витебской дыяцезии. Молим Тебе про заступництво нашей Маці Марии, Володарки Озеров, узмацняй их у духу Твоим, каб могли падтрымліваць у верніках живую веру, христианскую надею и ахвярную любовь.
Дзякуем, Божа, за святарскія і манаскія паклікані з нашай парафіі. Молім Цябе пра заступніцтва нашай Маці Марыі, валадаркі азёраў. Узмацняй іх у веры, дай вытрваласці ў абяцаннях, дадзеных Табе ў шлюбах. Дай духа мудрасці і разважлівасці весці за сабой душы людзей да святла Тваёй праўды. Дзякуем, Божа, за ксяндзоў сальватарыянаў, якія служылі і служаць у нашым санктуарыі, дзякуючы якім 10 год таму цудоўны абраз Марыі, валадаркі азёраў, быў услаўлены папскімі каронамі. Молім Цябе пра заступніцтва нашай Маці Марыі, узмацняй іх у братэрскай любові, не дай ім спачыць, пакуль усе не спазнаюць і не пакахаюць Езуса Хрыста, Збавіцеля сусвету. Дзякуем, Божа, за сясцёр эўхарыстак з нашай парафіі. Молім Цябе пра заступніцтва нашай Маці Марыі, валадаркі азёраў. Надзялі іх сваімі ласкамі, каб і далей няслі сваю ахвярную паслугу бліжнім, абвяшчаючы Езуса Хрыста ў эўхарыстыі. Дзякуем, Божа, за сужанствы нашай парафіі і дыяцэзіі. Молім Цябе пра заступніцтва нашай Маці Марыі, валадаркі азёраў, каб па прыкладзе святой сям'і годна служылі Табе, ахвярна выхоўваючы сваіх дзяцей у духу любові, навучаючы павазе адзін да аднаго, шануючы хрысціянскія каштоўнасці. Дзякуем, Божа, за дабрадзеяў і ахвярадаўцаў, якія шчодра падтрымвалі і працягваюць падтрымліваць наш санктуарый і парафію. Молім Цябе пра заступніцтва нашай Маці Марыі, валадаркі азёраў. Выслухай іх просьбы, з якімі да Цябе звяртаюцца. Благаславі іх намаганні, якія служаць на хвалу Пана і Маці Божай. Дзякуем, Божа, за тое, што маем на браслаўскай зямлі заступніцу Тваю,
Маці Марыю. Молім Цябе, выслухай просьбы і малітвы пілігрымаў, якія прыбылі ўславіць яе ў вобразе Маці Божай, валадаркі азёраў. Дзякуем, Божа, за дар вечнага жыцця для ўсіх памерлых з нашых сем'яў, блізкіх, сяброў, святароў і сясцёр законных з нашай парафіі і дыяцэзіі. Молім Цябе пра заступніцтва нашай Маці Марыі, валадаркі азёраў. Узглянь і дацані іх зямную працу і дай ім спачыць у святле Твайго збаўлення. Дзякуем, Божа, за сённяшні дзень і за тое, што можам разам быць і маліцца, як адзіная сям'я. Молім Цябе пра заступніцтва нашай Маці Марыі, валадаркі азёраў. Няхай сённяшняя ўрачыстасць прынясе багаты духоўны плён у штодзённым жыцці. Про заступніцтва Найсвятейшей Панны Марии, отуляй Его своей неспинной опекой. Праз Христа, Пана нашего. Праз хвіліну пачнецца эўхарыстычная літургія і адбудзецца працэсія здараний. Надыходзіць момант эўхарыстычнай часткі святой імшы. Як вядома, для эўхарыстыі патрэбы хлеб і віно. Гэта ўсё падчас ахвяравання дароў прыносіцца на алтар. Хлеб і віно – гэта вынік працы рук чалавека. Сімвалічна, што гэтыя дары будуць прынесеныя з натоўпу вернікаў. Менавіта дзякуючы іх працы і працы іх продкаў было магчымым будаўніцтва Браслаўскага касцёла. Менавіта простыя вернікі ў час выпрабаванняў захавалі і абаранілі каталіцкую веру. Менавіта яны сёння прыходзяць да падножа Браслаўскага трону Марыі, каб прасіць яе аб заступніцтве. Божа, прыносім заплечнік як сімвал шляху і інтэнцыі ўсіх пілігрымаў, якія сёння стаяць перад Тваім алтаром. Ружанец як сімвал няспыннай малітвы парафіянаў і пілігрымаў нашага санктуарыя. Валадарка азёраў, узглянь ласкава на свой люд, які пакорна чакае ад Цябе мацярынскай падтрымкі і парады. Верым, што праз малітву і ахвяру мы зможам быць бліжэй да Цябе і Твайго Сына. Віно і вада, што праз некалькі хвілін пераменяцца ў кроў і ваду Езуса Хрыста. Гэта сімвалы нашага збаўлення і бязмежнай любові Бога да чалавека.
Божа, прабач за кожны выпадак нявінна пралітай крыві ў свеце. Навучы нас жыць у згодзе з самымі блізкімі людзьмі, а дзяцей выхоўваць у любові і павазе. Божа, дай моцы быць святлом і мірам у нашых асяродках. Гостыя, Пане, хутка Ты, вялікі і ўсемагутны Бог, станеш гэтым маленькім кавалкам хлеба. Просім аб дары веры ў Тваё перамяненне і пребыванне ў госты ва ўсіх святынях свету. Дай мудрасці зразумець тое, што патрэбнае для збаўлення, і навучы быць падобнымі да Хрыста у штодзённых зносінах з іншымі. Дары хлеба і віна прынесены на алтар, і ў гэты момант адбываецца ахвяраванне дароў. Арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевіч разам з прысутнымі дыяканамі рыхтуе, моліцца, падрыхтоўвае гэтыя дары для працягу найсвяцейшай ахвяры. Галоўны цэлебрант узносіць у малітве хлеб і віно, дзякуючы ад імя вернікаў Богу за дар яго прысутнасці. Разам з малітвай іерарха мы таксама ўзносім свае думкі да Бога. Божа, будь сярод нас, наведай свой народ, наталі нас сабою, накармі нас сабою, дай нам сваю моц, каб мы маглі трываць у святасці, у любові, у адданасці. Не забывай пра нас, пра нашых блізкіх, пра нашыя сем'і. Няхай Марыя, найсвяцейшая заступніца, будзе для нас надзейнай абаронай. Няхай яна будзе пуцяводнай зоркай, каб мы маглі такім чынам, ідучы следам за ёй, выканаць волю Айца Нябеснага. Боже наш Ойче, прийми гэтыя дары, якія мы Табе приносім, аддаючы пашану найсвяцейшай Панне Марыі. Няхай нам заўсёды дапамагае Твой Сын, які стаўся чалавекам і аддаў сваё жыццё на крыжы, складаючы Табе беззаганную ахвяру, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пан з вамі. Еўхарыстычная малітва пачынаецца прэфацыяй. Галоўны цэлебрант кажа: «У гору сэрцы, падзякуем Пану Богу нашаму». Біскуп заклікае нас узнесці свае сэрцы да Бога і не падаць духам, нават калі жыццёвыя складанасці пераследуюць нас. Еўхарыстыя азначае падзяку. Калі мы дзякуем усемагутнаму Богу,
за вечнае жыццё, якое Ён нам прапануе. Пане святий Ойче, усемогутний вічний Боже, и как мы отдавали Тебе належную хвалу, благословляли Тебе и прославляли, отзначаючи урочистость Найсвятейшей Марии завсёды Деви. Я на празднення Духа Святого зачала Твоего одинородного Сына, и, заховуючи хвалу дьявольства, дала свету спрадвечное святло Иисуса Христа, Пана нашего. Праз Его Твою велич прославляють хорі ангелов, які завсюди радуються перед Твоїм обличчям. Просим, каби наши голосы долучились до их, разом с ними и ускликаючи. Святый, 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 Спеў святы санктус, які цяпер гучыць, прыпамінае нам пра тое, што Бог святы, Ён дасканалы, і Ён да гэтай святасці заклікае таксама і нас. Што значыць быць святым сёння? У кантэксце чалавечых праблемаў і катастрофаў сённяшняга свету можна сказаць, што святасць – гэта дабрыня, любоў і міласэрнасць. Такі наш Бог, і такім павінна быць чалавецтва. Сапраўды, Боже, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас Наступае целам і кульмінацыйны крывёю момант святой нашага імшы, Пана Ісуса калі арцыбіскуп Христа. у канцэлебры з біскупамі і Ён, калі святарамі добравольна выдаў сябе прамаўляе на мукі, словы узяў кансакрацыйнай хлеб і малітвы. падзяку Табе складаючы, Гледзячы на хлеб і ламаў віно ў і руках раздаваў іерарха, сваім вучням, кажучы, мы ўсведамляем, «Бярыце што прымаем і ешце удзел з у гэтага самай ўсе, вялікай бо таямніцы, гэта ёсць цела калі маё, Бог якое прыходзіць за вас на алтар». будзе выдано. Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таемніца веры. Успамінаючи смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Олегам, прысутнымі тут біскупамі і ўсім духавенствам. Памятай, Пане, таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне. І пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. Дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвятейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам,
со святыми апостолами и усими святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалили и прославляли Тебе праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже, Ойче всемогутний. Гучить спеў даксалогіі, які выспеваюць біскупы разам з прысутнымі святарамі, праслаўлення Бога і жадання, каб усё жыццё нашае праходзіла праз Хрыста і ў Христе, каб Ён быў сапраўдным і адзіным валодаром нашага жыцця. Молимся, дай Ця Небесна, як нас навучив Єсус Христос. Кожны вернік ведае словы малітвы «Ойча наш». Цудоўная малітва, якой нас навучыў сам Езус Христус. Кожны, хто жадае прыняць Христовае цела, павінен сур'ёзна да гэтага падрыхтавацца. Таму арцыбіскуп заклікае нас да гэтай цудоўнай малітвы хрысціянства «Ойча наш», у которой мы звяртаемся да Айца Нябеснага. Гэтая малітва з'яўляецца выразам паставы, з якой вернікі павінны наблізіцца да алтара Эўхарыстыі, наблізіцца да алтара, дзе атрымаюць дар. Дар бясцэнны, каштоўны, цела Езуса Хрыста. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от граху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и престя збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, який живешь и володаришь на веки векечные. Супокой погана, нехай завсёди буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Мы бачым, як прысутныя на святой імшы вернікі падаюць адзін аднаму рукі і жадаюць супакою. Жэст працягнутай рукі азначае прымірэнне, любоў і сяброўства. Езус хоча, каб паміж хрысціянамі не было варажнечы. Ён заклікае нас спачатку прымірыцца са сваім бліжнім, перш чым ісці на сустрэчу з Богом. Хто, як не хрысціяне, сёння павінны быць прыкладам сяброўства і любові для ўсяго астатняга свету. Вось баранок Божий, вось той, який бере на себе грахи світу, благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. Наступае момант,
калі духавенства і вернікі прымаюць святую камунію, найсвяцейшае цела і кроў Езуса Хрыста. Езус неаднойчы казаў пра тое, што яго цела дае жыццё вечнае. Прагу жыць вечна маюць усе людзі. Ніхто з нас не хоча прападаць бясследна ў вечнасці. Езус дае нам унікальны шанс. Ён праз святую камунію, праз тое, што дзеліцца сваім целам з намі, дае нам магчымасць жыць вечна. Увайсці ў цудоўную рэчаіснасць боскага жыцця, жыцця Святой Тройцы. Ніякія тэхналогіі, ніякія сучасныя даследаванні не ў стане гарантаваць чалавеку вечнае існаванне. Гэта можа зрабіць толькі Езус, Бог, той, хто стварыў гэты свет, той, хто дзейнічае ў гэтым свеце. Больш таго, ён абяцае ўсім, хто спажывае яго цела і п'е яго кроў, не проста вечнае існаванне дзесьці там, далёка, а вечнае шчасце у жыцці разам з Богам, у Тройцы адзіным, з Богам, які ёсць любоў. У каталіцкім касцёле абрад спажывання цела Хрыста называецца святой камуніяй. Нават недасведчанаму чалавеку лёгка здагадацца пра першасны сэнс гэтага слова. Камунія – гэта тое, што яднае ў супольнасць, аб'ядноўвае, стварае сям'ю. Гэта тое, што вырывае мяне з маёй адзіноты, з адзіноты, між іншым, граху і прыводзіць да еднасці з Богам і чалавекам. Трэба прызнаць, што ў каталіцкім касцёле існуюць вельмі сур'ёзныя патрабаванні для таго, хто хоча спажываць цела Хрыста. Найперш кандыдат павінен быць добра падрыхтаваны, у тым ліку інтэлектуальна. Ён павінен разумець розніцу паміж звычайным хлебам, звычайнай аплаткай і хлебам эўхарыстычным, хлебам найсвяцейшым, целам Хрыста. Па-другое, прыступіць да стала Хрыстовага можа толькі той, хто не мае на сэрцы цяжкога граху. Гэта азначае, што вернік павінен перамагчы свой страх, свой эгаізм, часам свой сорам у сакраменце споведзі. Бо прымаць цела Хрыста можна толькі з чыстым сэрцам. Толькі тады магчымая сапраўдная камунія, сапраўдная еднасць, паяднанне з Богам і паяднанне з чалавекам. Важны таксама аспект камуніі – прымірэнне з бліжнім. Сам Езус вучыць нас, калі ты прыносіш дар свой Богу, а маеш нешта супраць бліжняга свайго, то спачатку пайдзі і прымірыся з братам сваім, а потым ужо ахвяруй Богу свой дар. Немагчыма перажыць сапраўдную камунію з Богам, калі ты маеш нешта супраць чалавека, калі ў цябе няма нават жадання прымірыцца. Падчас святой камуніі вернікі моляцца аб дар прымірэння і ўзаемнага прабачэння. І гэта зразумела. Езус памёр і ўваскрос не для кагосьці паасобку, а для ўсіх нас. Там, дзе двое ці трое збіраюцца ў імя маё, там я ёсць сярод іх. Езус хоча прабываць паміж намі, бо Ён ёсць словам, якое пасялілася між намі. Come
Быць пакліканым да супрацоўніцтва з адвечным Богам – гэта наданне асаблівай годнасці, узвышэння чалавека. Чалавеча, хто ты такі, што Бог так наблізіўся да цябе, што з захапленнем можна сказаць словамі Марыі: «Бо вялікае ўчыніў мне ўсемагутны, а імя ягонае святое». Таму яна мае на сабе каралеўскую карону. У магніфікат прамаўляе не ўсеўладны чалавек, а Божая веліч, моц якой праяўляецца у людской слабасці. Вось дзяўчына з забытага ўсімі кутка свету, якая дала згоду на тое, каб Бог увайшоў у яе жыццё. У вачах Бога і вернікаў набыла асаблівую годнасць і была ўзвялічана вышэй за ўсіх людзей. Яна становіцца каралеваю. Бог выбірае і ўзбагачае зусім нязначнага ў вачах свету чалавека, але ў вачах Бога Марыя можа лічыць сябе адзіным, найкаштоўнейшым і непаўторным стварэннем. У пэўным сэнсе гэта датычыцца кожнага з нас. Кожнаму чалавеку Бог прызначыў для выканання асаблівую місію, бо інакш не было б нас у гэтай непаўторнай рэчаіснасці. Паўсюль, дзе чалавек, як Марыя, выконвае Божую волю і на скіраванае да яго паклікання рашуча адказвае «так», там над ім раскрываюцца нябёсы, і ён набывае асаблівую годнасць. Пад раскрытымі нябёсамі тое, што з'яўляецца маленькім і незаўважным, становіцца вялікім. «Вялікае ўчыніў мне усемагутны». Пад гэтымі нябёсамі зямною становіцца святым. Ці не ведаеце, што целы вашыя – гэта святыня Духа Святога, які ў вас, якога вы маеце ад Бога, і што вы не належыце сабе самім. Пад Божымі нябёсамі нялюбае становіцца ўзлюбленым. «Ты, сын мой умілаваны, цябе упадабаў я». Менавіта таму хрысціянін мае каралеўскую годнасць. Марыя, каралева, з'яўляецца ў той жа час пакорнаю слугою і пры гэтым не пакутуе ад комплексу непаўнавартасці. Яна добра ведае, хто яна і кім з'яўляецца дзякуючы Богу. Мы, браты і сёстры Марыі, павінны думаць пра сябе з пакорай. Менавіта Бог узглянуў на мяне і ўчыніў мяне чалавекам. Мы не павінны хаваць нашага паклікання ў свеце і не павінны мець комплексу непаўнавартасці з-за таго, што з'яўляемся веруючымі. Давайце ўглядацца ў Марыю і з адвагай казаць сучаснаму свету: Бог учыніў для нас вялікія рэчы. Люди
Марыя захоўвала ўсё, што пачула ад Пана і што бачылі яе вочы. Яна з'яўляецца сведкам жыцця і дзейнасці Хрыста. Менавіта таму яна ўвасабляе першую супольнасць Касцёла. Яна не была універсітэцкім прафесарам. Яна проста кленчыла ў малітве. Падчас малітвы Бог адкрыў яе вочы на сучаснасць. Што датычыцца нас, нам не трэба шукаць нашай веры, бо мы бачым яе праз Марыю, якая захоўвала праўду веры ў сваім сэрцы. Таму людзі, якія знаходзяцца ў пастаянным кантакце з Марыяй, не памыляюцца ў сваёй веры і не губляюць яе. Марыя і сёння, таксама як у Кане Галілейскай, дае нам добрую параду. Тое, што ён скажа вам, зрабіце. Яе сваячка Альжбета кажа ёй: «Шчаслівая тая, якая паверыла, што споўніцца сказанае ёй Панам». Бог чакаў ад Марыі таго, што на пачатку не ўваходзіла ў яе жыццёвыя планы. Пачуўшы пра Божую волю, Марыя прымае яе і згаджаецца з ёй. Яна захоўвае вернасць гэтаму закліку аж да смерці Хрыста на крыжы. Кожнаму чалавеку Бог дае адпаведнае месца ў свеце, падтрымлівае яго, каб той мог вытрываць і нават перажыць катастрофы. Прыкладам гэтага з'яўляецца Марыя, якая стаіць пад крыжам. Бог заўсёды прыходзіць да чалавека, каб аблегчыць ягоны цяжар, і нават дае здольнасць дапамагаць іншым людзям несці крыжы, ускладзеныя Богам на іх плечы. Узор гэтага мы бачым у сцэне ўкрыжавання, калі Марыя дае прыклад святому Яну і ўсім, хто стаіць пад крыжам Хрыста. Христус вісіць паміж небам і зямлёю. Ён з'яўляецца пасрэднікам між Богам і намі. Яго месца пасярэдзіне, а Марыя, яго маці, трывае пры ім падчас адкуплення свету. І сёння нам патрэбна Марыя, як тая сіла, якая яднае Касцёл. У старажытнахрысціянскай літаратуры ёсць гімн, які кажа аб Марыі: «Ты яднаеш тое, што падзелена, і даеш супрацьлеглым меркаванням агульную выснову». Марыя стаіць пад крыжам Сына, каб сказаць нам, як кажа сярэднявечны тэолаг, што яна з'яўляецца прыкладам яднання таго, што разбіта, а менавіта адзінствам многіх і сінтэзам разнастайнасці. Зрабіўшы выбар, Марыя стала справай Духа Святога. І дзякуючы яго моцы, тое, што чалавечае, і тое, што боскае, матэрыяльнае і духоўнае, праз Езуса Хрыста ў ёй увасабляюць еднасць. Сапраўднае каталіцкае вучэнне і практыка веры сёння вельмі слабыя і кволыя, што асабліва відаць у катэгарычных пазіцыях людзей, адны з якіх ідуць у адзін бок, другія ў супрацьлеглы. Застанемся ж, як Марыя пры Езусе. Сярод розных супярэчнасцяў нам трэба трымацца залатой сярэдзіны і не займаць пазіцый, якія вядуць да крайнасцяў. Христус мае моц прывесці да еднасці
розныя перакананні. Так як Марыя і мы, веруючыя людзі, атрымліваем ад Бога моц, каб заставацца ў касцёле, які вельмі разнастайны. Так як навучае святы Павел, для нядужых я быў як нядужы, каб здабыць нядужых. Для ўсіх я стаў усім. У гэтую хвіліну гучыць гімн «Цябе Бога праслаўляем», які пакліканы, каб узрушыць нашы сэрцы і выказаць яшчэ раз шчырую любоў і адданасць да Пана Бога. Няхай Ён будзе праслаўлены ў нашым жыцці, не толькі нашай малітвай, але таксама нашымі ўчынкамі, нашым жыццём. Бо сутнасць хрысціянскага паклікання якраз у тым і заключаецца, каб змяняць сваё жыццё, каб рабіць яго лепшым, больш дастойным, больш святым. І ў гэтым нам дапамагае і малітва, і святыя сакраманты, якія прымаем, і таксама святыя месцы, так як гэты браслаўскі санктуарый, святое месца, дзе свой трон абрала Марыя, наша каралева і наша заступніца. Молимся. Милосердный Боже, отдаючи пошану Найсвятейшей Панне Марии, нашей Мати Королеве, мы приняли Наисвятейший сакрамент, покорно Тебе просим, учини, как мы могли стать удельниками вечной гостины у небе, през Христа Пана нашего. Цяпер будзе адчытаны акт прысвячэння Маці Божай біскупам Олегам Буткевічам. О Мария, Мать Божия Браславская, мы, Твои дети, У гэтую хвіліну чуем, як біскуп Олег Буткевіч у малітве прысвячае Віцебскую дыяцэзію вернікаў духавенства, асабліва апецы Маці Божай Браслаўскай.
каб яна была магутнай заступніцай у жыцці кожнага з нас, каб паказвала шлях да Ісуса Христа, свайго Сына. Мы жадаем, как Христос, поселивший в наших сердцах, в наших семьях, парафиях, во всей краине. Просим Тебя, о Мать Божия Браславская, оховывай нас от несчастья, от подступов и углубов всякого зла. Да поможи, как в суженстве наши были святые и трывалые, как не было помеж ими ненависти, а только братняя любовь, как молодь наша горнулась до Бога, а дети имели добрых батьков и были невинными. О Мария, наша Володарка, дай ласку святости для наших матей, а для наших батьков ласку твердости и трывания у веры. Дай нам святых пастыров, отуляй опекой тых, кто шукает своего покликания, и дай им отвагу идти за Божьим закликом. Заковай святого отца Франтишка, бискупов, святору и все духовенство у святости и одинстве. Да поможи, как мы все стали уласностью Твоей и Твоего Сына, нашего Пана Иисуса Христа, якому належит хвала и володарение праз усе веки вечные. Дякуем Пану Богу за гэту прыгожую урачыстасць, за яго благословенне, між іншым, якое бачым і ў сённяшнім надвор'і, цёпла. Але гэта ўжо схілак лета, і цешмася гэтым цяплом, якое заўсёды ёсць знакам Божай любові і яго міласэрнасці. Дзякуй вялікі ўсім, хто спрычыніўся да гэтай урачыстасці, усім пілігрымам, гасцям сённяшняга свята, якім зараз яшчэ ў гэтых наступных хвілінах будуць пасобныя падзякі. І гэтая урачыстасць, гэты юбілей, падвойны юбілей, які сёлета перажываем, ёсць добрай нагодай, каб, дзякуючы Богу, дзякуючы усім тым, хто да развіцця нашай дыяцэзіі, да яе паўстання меў непасрэдны ўдзел, ёсць нагодай, каб падзякаваць і вернікам, тым людзям, якія сваёй працай, сваім намаганнем, сваімі ахвярамі, сваёй малітвай прычыніліся да развіцця так цудоўнага развіцця нашай дыяцэзіі. І каб хоць нейкім чынам заўважыць гэтых людзей, вядома, гэты спіс, які зараз хочу вам прадставіць, ён далёка не поўны. Не ў нашай, на жаль, людской магчымасці заўважыць кожнага, але молімся і верым, што Бог ведае кожнае сэрца, кожнага чалавека. Але вось гэтых людзей, якія найбольш сваімі малітвамі і намаганнямі прычыніліся да ўзросту нашай дыяцэзіі, прагну сёння узнагародзіць, адудзячыцца ім, прынамсі, простым знакам, які будзе ім уручаны, знак ганаровай граматы, які папросім князя арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевіча уручыць гэтым людзям. А ў гэтай хвіліне, бо, каб нам добра выкарыстаць гэты час, зараз папрасіў бы тых, каго зараз назаву, падысці крыху бліжэй сюды алтара. І гэтыя людзі, няхай ведаюць, што Касцёл пра іх памятае, што Бог сапраўды бачыць кожны іх добры ўчынак, кожную іх акт добрай волі. І запрашаю сюды бліжэй Навіцкага Вікенція, парафія нараджэння Маці Божай Браслаўскай, Сапун Іну, таксама парафія нараджэння Маці Божай Браслаўскай. Можна так падтрымаць гэтых людзей апладысментамі. Калковскую Марыю, парафія нараджэння Маці Божай горад Браслаў. Хлябович Константин, парафія нараджэння Маці Божай Браслаўскай. Няхай гэта апладысменты спадарожнічаюць гэтым людзям. Лілія Жукова, парафія беззаганнага сэрца Марыі, горад Орша.
Сергей Иванович Подгайский, парафія Езуса Милосердного, город Витебск. Это, між іншим, кіраўнік прадпрыемства «Энергокомплект», город Витебск. Запрашаем, калі ласка, сюды бліжэй. Петр Глот, парафія Езуса Милосердного, город Витебск. Владимир Воронов, парафія Маці Божией Фатимской, городский поселок Шумилино. Иван Монич, парафия Маці Божией Фатимской, городский поселок Шумилино. Франтишка Шечко, парафия Святого Томаша Апостола и Святого Яна Боска, вёска Мишковичи. Леонора Шечко, парафия Святого Томаша Апостола и Святого Яна Боска, вёска Мишковичи. Леокадия Орлова, парафия Маці Божией Фатимской, город Дубровна. Галина Трызна, парафия Узвышения Святого Крыжа, город Шарковщина. Лидия Новикова, парафия Святого Винсента де Поль, городский поселок Оболь. Галина Юхновец, парафия Христа Володара Свету, городский поселок Бягомоль. И Тереза Чабанова, парафия Маці Божией Фатимской, город Дубровна. Гэта ўсе тут прысутныя прадстаўнікі нашай дыяцэзіі. Ёсць іншыя, якіх гэтая ўзнагарода напаткае па розных прычынах не прыбылых сёння, але якіх гэтая ўзнагарода знойдзе па месцы іх парафіяльных супольнасцяў. І зараз ксяндза арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевіча папросім уручыць гэтыя ўзнагароды. Jeszcze Вашу Экселленцию попросим остаться на месте.
Паколькі ўжо перажываем такі юбілейны год, гэтыя юбілеі адзначаюць і некаторыя са святароў нашай дыяцэзіі. Ну і адзначым сёлета тых, каму на гэты год менавіта прыпалі юбілеі іх 20 і 30 года іх святарства. І таму сюды папрашу падысці отец Бронислав Дашкевич. Ksiądz Юрий Вильк, 20 год святарства. Кусташ, наша дыцэзіяльная санктуарія російскіх мучеників ksiądz Czesław Курочка. Двадцятипятигодовый юбилей свого святарства означает ksiądz Адам Квяткowski. И теперь два тезки по юбилейных годах своего святарства с его экселленцией księdzом biskupом Tadeuszem Kondrasiewiczem, это ksiądz Альфред Пехота, 30 год святарства. И ksiądz Zenon Szczonchar, 30 год святарства. Дякую велике, Ваша Экселленция. И зараз слово представляется представникам наших светских уладов. Пробачте, на початку слово представляется генералу айцов сальватарианов, айцу Мильтону Зонтану. Most Reverend Archbishop Tadeusz Kondrasiewicz, dear Bishop Alek Butikiewicz and other bishops, dear Father Joseph Figel, Superior of the Salvatorian Province of Poland, dear Salvatorian Conference, dear priests, and dear beloved Christian people. Шановний арцибіскуп Тадeusz Kondrasiewicz, дорогий біскуп Алек Бутkiewicz, шановний ksiądz Józef Figiel, провінціал Polskiej прowincji Salwatorianów, дорогі собрати Salwatorianie i святари, umiłowani u Chrystie lud chrześcijański. It's a great joy for me to be here with you today at the shrine of the Blessed Virgin Mary, Queen of the Lakes in Breslau. Dla mnie гэта wielka radość, сегодня być тут с вами, у Sanktuarii Matki Bożej Bresławskiej, Wolodarki Озера. I am grateful for the invitation you have sent me to celebrate the double jubilee, the 10th anniversary of the coronation of the image of Our Lady, Mother of Jesus, and the 20th anniversary of the foundation of the Diocese of the Vitebsk. Я вельми вдячний за прислане запрошення, щоб відзначати двойний юбілей, 10-ю годовину коронації образа Найсвятейшей Панны Матки Єзуса
i 20-ю годовщину заснования Витебской диацезии. In this solemn Jubilee Eucharistic, I would like to express my congratulations and best wishes to all of you on behalf of the Salvatorian community spread all over the world. Podczas tej uroczystej jubilejnej mszy pragnę wam składać swoje wniszowanie i najlepsze pożądania od imienia salwatoriańskiej zupełności rozsiejanej po всем świecie. I am very much impressed to see how deep and profound your love to God is. Ja wielmi urażony popatrzył, na koliki głęboka zjawiaється wasza любов do Boga. The Virgin Mary is our mother, who with patience and tenderness bring us to God. Panna Maryja, гэта маці, якая з цярплівасцю і чуласцю вядзе нас до Бога. In this sense, you are really the children of Mary, who kept also always her heart and mind open for him. У гэтым сэнсе вы з'яўляецеся сапраўднымі дзецьмі Марыі, заўсёды сэрцам і розумам адкрытым на Бога. I am so glad to see that your faith helps you to walk and to face the problems of your life. Так само радуюся, калі бачу, як ваша вера дапамагае вам на жыццёвай дарозе і ў змаганні з жыццёвымі праблемамі. This celebration is a really good opportunity for me to say heartily thank you. Гэтая урачыстасць для мяне сапраўды з'яўляецца добрай нагодай, каб ад усяго сэрца выказаць сваё дзякуй. Thanks for your care of my Salvatorian brothers who live and serve pastorally and this diocesan shrine for more than 20 years. Дзякуй вам за клопат, якім атуляеце маіх сабратаў салватарыянаў, якія жывуць і нясуць душпастырскую паслугу у гэтым дыяцэзіяльным санктуарі больш за 20 гадоў. Surely they are important spiritual guides for you, but at the same time, it's important to state that you are also an essential support for them through your prayers, support, and cooperation. Напэўна, яны для вас з'яўляюцца важнымі духоўнымі правадырамі, але адначасова варта падкрэсліць, што вы таксама з'яўляецеся істотнай падтрымкай для іх праз сваю малітву, дапамогу, супрацоўніцтва. The Salvatorians are present not only in Belarus, but in 45 countries now. Салватарыяне нясуць паслугу не толькі ў Беларусі, але на дадзены момант працуюць у 45 краінах свету. According to our founder, Father Francis Jordan, our mission is everywhere the same: to help people to know and love Jesus Christ as their Savior and His joyful and life-giving message for everybody without excluding anyone. У адпаведнасці за словамі нашага заснавальніка, айца Францішка Йордана, наша місія усюди одна і такая же – дапамагаць людзям, каб пазналі і пакахалі Єзуса Христа як свайго збаўцю, а таксама, каб кожны, без выключення, пачуў яго радасную і жыццядайную навіну. In this sense, I appreciate your valuable involvement in the life of our religious community and your participation in this parish community.
У гэтым сэнсе высока цаню ваше каштоўнае супрацоўніцтва з нашай законнай супоўнасцю, а таксама ваш удзел у жыцці парафіяльнай супоўнасці. Thank you so much for your witness as people of faith and for your love to the Salvatorian community. Я вельмі удзячны за ваше сведчанне, якое даеце як людзі веры, і за вашу любоў да салватарыянскай супоўнасці. I wish and pray that this jubilee may bring rich spiritual blessings for your families, for this community, and for the local church. Жадаю і молюся, каб гэты юбілей принес богатое духовное благословение вашим семьям на гэтую супоўнасць и на мясцовы касцёл. Don't forget that God loves you as a mother loves her children. Ніколи не забывайте, что Бог любит вас так, як мать любит своих детей. Here, in this shrine, you have a mother who defends you, teaches you, accompanies you, and never gets away from you, because she is our mother. Тут, у санктуарі, маєте маті, якая вас обороняє, вучить, веде і ніколи не покидає, бо з'являється вашою матір'ю. Don't be afraid to ask the Blessed Virgin Mary, Queen of the Lakes, to teach you, to comfort your daily activities with faith. Не бойтесь просить Мать Божию, Володарку озеров, как вас учила, як повиходить до ваших щоденных справ с верой. Once more, thank you for your welcome and for this great celebration. Я ще раз дякую за запрошення і гэтую цудовную урочистость. May the joy of the gospel be always in your hearts. Нехай радость Євангелія завсёды буде у ваших серцях. The divine Savior may bless you, and the Virgin Mary may always accompany you. Amen. Боский Збавця нехай благословить, а Панна Марія нехай вас завсёды супроводжає. Amen. Спасибо. Цяпер прагучаць словы прывітання старшыні Віцебскага абласнога савета дэпутатаў Черенцева Владимира Владимировича. Ваша Экселленция митрополит Тадеуш, Ваша Экселленция бископ Олег, Ваша Экселленция архимандрит Сергий, уважаемые представители епископата и духовенства, уважаемые жители и гости города Браслава. Для меня большая честь от имени Витебского областного исполнительного комитета и Витебского областного совета депутатов приветствовать вас на гостеприимной Витебской земле, на Синевской Браславщине, на торжествах по случаю празднования Матери Божьей Королевы озер. Ежегодно сотни верующих и священнослужителей разных уголков Белоруссии, а также стран ближнего и дальнего зарубежья прибывают в Браслав поклониться чудотворной иконе Божьей Матери. На полевом алтаре возле костела Рождества Девы Марии сотни паломников и гостей возносят молитву Матери Божьей, заступницы Браславского края. Это место является особо почитаемым, так как здесь расположен епархиальный санктуарий Матери Божией. Икона Матери Божией Браславской – главная святыня храма. Перед ее образом издавна возносили молитвы о больных неизлечимыми болезнями и о тех, кто своим неправедным образом жизни отступился от Бога. В знак признания ее чудотворности 10 лет назад, в 2009 году, икону короновали папскими коронами.
и она стала первой коронованной иконой Витебской области. Нынешние торжества в честь празднования Матери Божией Королевы Озер проходят под девизом «Мария, Мать и Королева счастливого брака». Святитель Григорий Богослов писал: «Муж, заботящийся о супруге, имуществе и детях, рассекает более обширное море жизни, и ему нужна большая помощь Божья». Не случайно полевой алтарь Братславского костела выполнен в виде корабля, который парит над всеми нами, следует по волнам жизни и ведет нас по праведному пути, который указывает Матерь Божья. Католическая церковь делает все возможное для сохранения традиционных устоев белорусского общества. Любовь, милосердие, взаимопонимание – именно эти базовые ценности лежат в основе взаимоотношений как в государстве, в обществе, так и в семье. Очень символично, что юбилейные торжества через десятилетия коронации иконы папскими коронами совпали с еще одним очень важным юбилеем в жизни католиков Витебской области – 20-летием основания Витебской диацезии. Спустя 20 лет с полной уверенностью можно сказать, что костел – это огромная движущая сила, способная проводить разноплановую работу по социальному служению и духовно-нравственному развитию всего нашего общества. В настоящее время именно духовно-нравственное воспитание граждан, особенно ее подрастающего поколения, приобрело особую значимость. Не секрет, что общество лишь тогда способно ставить и решать масштабные задачи, когда у него есть общая система нравственных ориентиров. А эти ориентиры есть там, где хранят уважение к родному языку, самобытной культуре, памяти предков, каждой странице своей истории. И в этом направлении главными задачами и Костела, и государства является устойчивый межконфессиональный мир и согласие, развитие добрососедских отношений. И как сказал Папа Римский Франциск, Бог есть мир. Попросим Его помочь нам созидать этот мир каждый день в нашей жизни, в наших семьях, городах и странах. Дорогие соотечественники, друзья, сердечно поздравляю вас с праздником Матери Божией и Братславской Королевы Озер. Пусть сегодняшние торжества наполняют нас чистыми помыслами, воодушевляют на праведные поступки. Желаю вам здоровья, душевных и физических сил, счастья, успехов и многих лет жизни. С праздником вас всех! Цяпер свае словы скіруе на старшыня раённага выканаўчага камітэта Баданін Александр Йосифович. Все дары и верники католической конфессии, Братславский районный выканаўчий комитет и Братславский районный совет депутатов щиро віншує вас з нагоди великих урочистостей, які проходять у гонор 10-ї годовини коронації Образа Матері Божої Володарки Озеров папскими коронами и до сегодня заснування Витебской диацезии. Сьогоднішнє свято Матері Божої Володарки Озеров проходит под девизом «Мария, Мать и Володарка счастливого сужества», что несет в себе особливую значность и сенс святкования. Коронование папскими коронами стало официальным подтверждением и предназначением усім светом номинального факта, что именно Братслав является центральным местом шанования Девы Марии, а корона лічиться символом великой пошаны. Братславщина – это особливое место, где завсёды звучало Божие Слово. Менавіта Братславский край – место особливой Божьей ласки. Наши неповторные мясцины отметны не только пригожими краевидами, але й своеособлівым духом веры людской. Это дух молитвы, який веками присутничал на этой таємничій землі, допомагав человеку жить, верить и заховывать у души погаду добрыни до ближнего. Вертающийся до спрадвечных христианских коштовностей, мясцовая влада и католическая духовность, тут єднавши силы и помкнения. Дякуючи этим намаганням, отражается духовность, мир и покой у сердцах верников Братславщины. Формируется моральный стан молоди. Хочется выказать сподівання, как образ Матери Божией Братславской протягивал выполнивать свою высокородную, коммунистичную миссию єднання христиан разных конфессий. Матерь Божия является опекункой Братславского краю, а люди в этом чудовном краю жили у мире, згоді
та щирої віри у душі. Жадаємо усім здоров'я і добробуту. Хай духовний світ супроводжає вас і ваші сім'ї во всіх добрих справах. Теперь прогучить слово посла Республики Польши, спадара Артура Михальского. Poważany ksiądz arcybiskup, ksiądz biskup, tak samo poważany archimandryt, ksiądz proboszcz, drogie światary, drogie pracowniki władzy i z Witebska, i z Wrocławia, poważany gospodarstwo, drogie połomniki. Jak dobro być silnie z wami i razem świadkować 10. gadowinu koronacji słowa obraza Matki Bożej, Korolowy Odior i 20-godzie waszej diecezji. Ja wielmi dobra siebie odczuwają wśród was, można сказать, jak doma, bo tradycji połomnictwa u Maryjnej Sanktuarii mnie wielmi nagадує moją rodzinę, gdzie u apostolnicza ćwierć na świata Unimowziacia Matki Bożej przeszli jak штогод uroczystości na Jasnej Gary u Częstochowie, jakie zawsze zbierają tysiące wierników, jakich mnogie idą pieszo jak pałomniki praktycznie z wszystkich krótko Ukrainy. Z Warszawy żniwienskie pierwsze pałomnictwo u Częstochowu u Pierszyniu odbyło się w 1711 roku i tak bezupłynnie odbywało się już na протягу 300 lat. U im ludzie udzielniczali nawet u samые składane czasy, period podziałów, okupacji i komunizmu. Ja uzgadываю тут про Częstochowską икону Матки Божией, потому что она является символом, який об'єднує. И она wiadoma не только повсюдно у Польщі, а й у Білорусі. И она висит у домах и костелах, але и у церквах, например, у кафедральных православных соборах у Варшаве и Минску. Я так само вельми рады, что апошний час приносит все больше зразумения, что Польша и Беларусь повинны по-новому открывать свое соседство, знаходить окольную спадщину и будовать отношения поміж нашими громадствами. Соседство завсёды повинно быть шансом, границей взаимного узбагачения. Тем больше, что у нас вельми много обнайдовує. У тим ліку той факт, що в Білорусі живе шмат поляків, і у Польщі, особливо на Подлящі, живуть білоруси. Культивування традицій, мови національними меншинствами узбагачає культуру кожного народу. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować, że mogę już tutaj drugi raz być. Chcę powiedzieć kilka słów po polsku, ponieważ podróżuję po całej Białorusi i wiem, że wszędzie mieszka wielu ludzi, którzy rozumieją i mówią po polsku. Bardzo dziękuję za wasze przywiązanie do tradycji, za kultywowanie tej tradycji, ponieważ ona zawsze ubogaca każdego człowieka, jego tożsamość i chcę powiedzieć, że jesteście bardzo ważną częścią białoruskiego kościoła, białoruskiego społeczeństwa i harmonijnie wnosicie wielki wkład wzmacniając i to społeczeństwo, i ten kościół. Bardzo dziękuję za tę możliwość. Wielkim
дякую księdzu biskupu i księdzu proboszczu za zaproszenie i za wspólny czas u tym malowniczym rozwiązaniu. Dziękuję wielkie. Цяпер яшчэ прагучыць словы księdza Петра Сіўкоўскага, які прыехаў да нас з Польшчы. Probaczcie, że ja nie budu mówić na białoruskiej mowie, ale na polskiej. 20 lat istnienia diecezji litewskiej na Białorusi. Najczcigodniejszy księże arcybiskupie, księże biskupie Jury, księże biskupie Olegu, księże archimandryto Sergieju, jego ekscelencji księdzu biskupowi Olegowi Budkiewiczowi, kapłanom, siostrom i braciom zakonnym, alumnom i wiernym świeckim, najlepsze życzenia obfitości Bożych łask na dalsze lata posługi i wyznawania wiary życzą ksiądz kanonik Piotr Siełkowski, Teresa i Ryszard Chlebowscy, Maria i Piotr Rojek. Witebsk, Czernikowo, 17 sierpnia 2019 rok. Niechaj żyje Witebska diecezja. Niechaj żyje Kościół Białorusi. Niechaj żyje Białoruś i Polska. Дорогие браты и сестры, уже скончивается наша молитовная сустреча, когда образа Матери Божией, Володарки Озеров, у этой юбилейный день, когда świadкуем 10-годие коронации, 20-годие заснования Витебской диецезии. Тому дозвольте, что наприкінці этих урочистостей я, як кустош этого санктуария, от ім'я Salwatorianów, які працюють у этом санктуарии, викажу свої слова, щире слова подяки. Na samym początku dziękuję księdzu arcybiskupu Tadeuszu Kandrusiewiczu, metropolitu Mińsko-Machylowskiej archidiecezji, za присутność, za modlitwę, za skierowane do nas słowy. Щиро дякую усім біскупам, святарам, консекрованим особам, особливо księdzu генералу Мільтону, księdzu провінціалу Юзефу і усім присутним тут святарам, законним братам і сестрам. Щиро дякую послу Республіки Польщі, спадору Артуру Михальському за те, що він серед нас єсть, молився і скерував своє слово. Представникам обласного і районних виконавчих комітетів. Дорогі брати і сестри, хочу виказати свої подяки усім службам, які допомагали організації, ахові парадку, літургічній службі, молоді, пілігримам, усім, які прибули у наш санктуарій, які святкували разом з нами ці урочисті дні. І перед усім хочу подякувати усім парафіянам нашої Брасовської парафії за вашу допомогу у організації цих святів. Щиро дякую удзельникам і выкладчыкам 4-го тыдня касцёльнага спеву пад кіраўніцтвам Уладзіміра Неўдыха. Але, дорогие браты и сестры, jeszcze nie хочу з вами развітываться. Как працяг сённяшняга святу хочу усім вам прапанаваць і запрашаць нас у наш санктуар менавіта кожны месяц. Дорогие браты и сестры, святы Бернард з Клерво напісаў: у сумнениях подумай про Марию, поклич Марию, калі про ее думаешь, николи не помилишься. Мои дорогие, тут у Браславским санктуарии Мария, королева Озеров, заўсёды вас чакае. И она выбрала это место, каб быть ближе до кожнага з нас, каб нам допомагать. Заўсёды можем прийти до нашей Маці
і перед цудоўнай выявай прасіць аб дапамозе, апецы, парадзе ў цяжкіх справах, а яна, як любячая маці, заўсёды выслухае і дапаможа. Да вяручай дапамозе запрашаем вас у Брасаўскі санктуарый на набажэнства да Маці Божай Каралевы азёраў, звучаныя з адарацыяй Найсвятейшага сакраменту і святой імшой. Набажэнствы будуць адбывацца ў кожную першую суботу месяца. У 11 гадзін будзе заўсёды пачатак гэтага набажэнства. Першае набажэнства будзе 7 верасня бягучага года. Запрашаем вас таксама пісаць просьбы і падзякі да Маці Божай Каралевы азёраў. Яны будуць зачытывацца падчас штомесячных набажэнстваў. Скласці гэтыя просьбы можна будзе непасрэдна ў санктуарый, альбо прысылаць почтай на адрес санктуарый, а таксама дасылаць на нашу інтэрнэт-старонку. Просім разам нашу Маці і Каралеву, каб мы самі, нашыя сем'і, усе радзіма былі верныя і сыны нашаму Пану Езусу Христу. Шчыра усіх запрашаем у Браслаў. Ну і сваім апошнім ужо словам, мои даражэнькія, каб сапраўды не замучыць і той абед, які чакае, каб быў сапраўды смачным, далучаючыся да ўсіх гэтых словаў падзякі, якіх, вядома, ніколі не можа быць зашмат. Яшчэ раз ад свайго імя шчыра дзякую усім прысутным тут, на тэрыторыі гэтага алтара. На пачатку яшчэ раз ксяндзу-арцыбіскупу Тадеушу Кандрушевічу, жадаючы яму моцнага здароўя, Божага благаслаўлення, моцы Духа Святого, яшчэ, эксцэленцыя, на доўгія гады вашай біскупскай паслугі. Дзякую вам вялікі за вашу прысутнасць. Ксяндзу біскупу Юрію, айцу архімандрыту, прадстаўнікам уладаў шведскіх, абласных, раённых, дзякую вялікі за вашу прысутнасць. Пану Артуру Михальскому, przedstawicielu korpusu dyplomatycznego tutaj u nas na tej uroczystości, усім świętaram, bratam, siostrom zakonnym, jeszcze raz, od swojego imienia, naprawdę, szczerze, głęboko, za uprygożenie tych światów, cudownym śpiewem усім удзельникам і кіраўнікам гэтага хору, які складаецца з музычнай школы, удзельнікаў музычнай школы. Шчыра вам дзякуй за тое, што тут у гэтыя дні упрыгожвалі кожную святую імшу. Дзякуй вялікі кіраўніку, спадару Владимиру Неўдаху, прафесору Беларускай філармоніі. Дзякуй вялікі за прысутнасць, за упрыгожанне гэтай літургіі. Шчыра дзякуй. Музычнай акадэміі, прабачце, прафесору музычнай акадэміі. Ну і, канешне ж, нельга не падзякаваць. Сёння жывем у тым свеце, дзе кожная падзея адразу у адной мгненні распаўсюджваецца па ўсім свеце. Сродкам масавай інфармацыі. Католік Бай, якія ў гэтым годзе у прамым эфіры трансліравалі вось гэтыя падзеі тут у нас у Браславе. Тэлерадыёкампаніі «Вітэбск» і яе дырэктару Панцюховай Алене Валер'янаўне за тое, што гэтая прыгожая урачыстасць стала вядомай, і яе бачылі, маглі далучыцца да гэтай малітвы вернікі усяго свету. Шчыра вам дзякуй за вашу прысутнасць. Ну і маім апошнім словам, няхай будуць словы запрашэння на наступную урачыстасць у наступным годзе, якая адбудзецца 22 жніўня 2020 года. Спадзяемся, Бог дазволіць нам дажыць да гэтай урачыстасці. Усіх вас вельмі сардэчна на гэтую урачыстасць запрашаю. І яшчэ ў гэтым годзе, паколькі яшчэ адзін момант, бо каб ужо не было зашмат, але ёсць тая падзея нашай Віцебскай катедры. Таксама ў гэтым годзе яна адзначае 10 год з хвіліны сваёй кансекрацыі. І 12 кастрычніка у катедры адбудзецца таксама урачыстасць на ўшанаванне гэтай даты. Таксама сардэчна запрашаем узяць удзел у гэтай урачыстасці у Віцебску па вуліцы воінаў-інтэрнацыяналістаў 28. Шчыра усіх запрашаю. И Ваша Экселленция, ксяндз-бискуп, арцыбискуп Тадеуш, просим вас о пасторском благословении. Czy można trochę przesieść, niekielkie słów, długo mówić nie budę, bo może molimy się тут больше, niż 2,5 godziny.
No, może to dobra насупроць православная церква, там даўжэй моляцца, ніж у нас. Можна трохи ще сесть на некалькі хвілін. Все мы, которые собраліся тут, на гэтай урачыстасці, юбілейнай урачыстасці, мы пілігрымы. Калі скажем слово пілігрым, мы уявляем себе человека, які ідзе пешком, пешшу ідзе. Некоторые из вас пришли так. Некоторые приехали роваром, некоторые приехали автомобилем, некоторые приехали автобусом и гэтак далей. Они так само пілігрымы. Ну, а калі кажем про слово пілігрым, напэўна, так само заўсёды, пілігрым павінен мець, нейкія прылады, дзе ён можа пераначаваць і гэтак далей, не заўсёды ёсць месца ў доме, можа, і няма таго дома дзесьці, гэтак далей. Гэта палатка, гэта намёт. Вось, і, напэўна, многія з нас ведаюць, шмат хто з нас ведае такія асобы, як Шерлок Холмс і доктор Уотсон. Напэўна, ведаюць. Это дэтэктывы з романаў Конан Дойля. І вось аднойчы Шерлок Холмс і яго сябар, доктор Уотсон, пайшлі, не ў пілігрымку, але такое вандраванне, каб даведацца больш пра сваю краіну. Взяли с собой палатки, поставили на опушке леса, целый день ходили здесь, там, вернулись, легли спать. И Шерлок Холмс пытается своего сябра, доктор Уотсон, что ты бачишь перед собой? А доктор Уотсон каже, пригожее темное небо, на яким шмат зорок. А якія высновы ты з гэтага робіш? Тое, што заўтра будзе вельмі прыгожы дзень. Не, доктор Уотсон. Это правда. Але я зрабіў іншую выснову. Якую? А менавіта такую, што нашыя палаткі хтосьці ўкраў. Дорогие браты і сёстры, мы тут прыйшлі без палатак, без шатроў гэтых, але над намі ёсць шацёр Божай Маці, апекай Божай. Яна ахінае нас сваім плашчом сваёй апекі. Не дазволім, каб хтосьці ўкраў гэты плашч. Не дазволім добровольно адмовіцца ад яе апекі. Не дазволім, каб хтосьці нам забараніў ісці да яе. Будзем ісці да яе. Даверимся яе апецы. Няхай на нас ахіне сваім плашчом. І няхай вядзе да свайго Сына, Езуса Христа, адзінага збаўцы, учора, сёння і на ўсе часы. Бо Ён адзіны можа нам дапамагчы. Няхай Ён праз сваю маці дапамагае нам у нашым асабістым жыцці, у жыцці нашых парафій, у жыцці касцёла ў Беларусі, у жыцці гэтага санктуарыума і асабліва у жыцці Віцебскай дыяцэзіі, якая сёння пачынае пісаць новую старонку свайго існавання, якая сёння ўваходзіць у 3-е дзесяцігоддзя. І няхай добры Бог прадстаўніцтвам Божай Маці, валадаркі азёраў, благаславіць гэтай дыяцэзіі на доўгія і плённыя гады. Дзякую ўсім. Прыміце благословлення, якое разом усе біскупи, так само запрашаю архімандрита Гаєка, всім вам удзелім. Пан з вами. Нехай імя Пана будзе благословлено. Допомога наша в імені Пана. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отец і Син, і Дух Святий. Ідіть в спокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Дорогие браты и сестры, заканчивается наша трансляция санктуария нараджэння Маці Божай у Браславе. Вялікі дзякуй усім, хто працаваў над тым, каб гэтую святочную літургію пабачылі гледачы Віцебшчыны. Вялікі дзякуй супрацоўнікам тэлеканала Віцебск, літургічнай службе і парафіі нараджэння Маці Божай у Браславе. Я, ксёндз Віктор Місевіч, развітваючыся з вамі, жадаю вам Божага благаслаўлення. Няхай Марыя, валадарка азёраў, апякуецца вамі і заступаецца за вас. Са святам, дарагія браты і сёстры!